Над тэатрам драмы сцягі 13 блізкіх і далёкіх краін замежжа. Яны абвяшчаюць аб доўгачаканай падзеі ў культурным жыцці Брэста – міжнародным фестывалі «Белая вежа». Форум тэатральнага мастацтва праходзіць ужо ў 24 раз і ў год міленіума носіць па-асабліваму святочны фармат. Запрашэнне на яго атрымалі тэатры з гарадоў пабрацімаў Брэста. Мы всегда пытаемся, коль в Бресте только у нас 2 театра, поэтому представить и балет, и пластику, и серьезные драматические, и кукольные спектакли. Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Якуба Коласа прадставіў пастаноўку «Сымон Музыка», а далей гледачоў чакаў прыемны сюрпрыз. У Брэст вярнуліся вулічныя пастаноўкі. Хореографічныя танцавальныя кампазіцыі ад этнічных бойкаў, гусулаў і букаўчан. Вогненнае шоу ад акцёраў на хадулях. Сезон «Белай вежы» адкрывае карпацкі калейдаскоп Львоўскага акадэмічнага тэатра «Васкрэсіння». Львоўскія акцёры двойчы удастойваліся вышэйшай узнагароды «Белай вежы» за спектаклі «Вішнёвы сад» і «Чайка». Сёлета ў Брэст украінскія госці прывезлі вогненное шоу. У нас была задача не играть спектакль, а открывать, делать праздник. То есть это специально как бы такое приветствие для вас, открытие фестиваля, поздравления для города. У аснове карпатскага калейдаскопа расказ пра жыццё народаў Карпат. Яго сюжэт прасачыць складана, але гэта і не абавязкова. Галоўнае тут магія агня. Как приходили на свадьбы, как приходили, тушили всякое, когда были разные ситуации. Мы даже не придерживались таких легенд, но делали, потому что огонь, он имеет свою канву. На сёлетні фестываль Ярослав Федарышын прывёз і рэжысёрскую драму «Дзядзька Ваня». 11 верасня яе прадставіць тэатр ВАЦ з Венгрыі. Дзе навішчыў Сергей Мацвічук, Мікалай Кавалёў, тэлерадыёкампанія «Брэст».